у Гомелі да 80-годдзя Вялікай перамогі з'явяцца 3 новых муралы. Маштабныя партрэты дапоўняць галерэю ваеннай славы пад адкрытым небам у Гомелі. Па вуліцы Інтэрнацыянальная 5 увекавечыць памяць ураджэнца Гомеля Ільі Катуніна, савецкага лётчыка штурмавой авіяцыі ў гады Вялікай айчыннай вайны, якому было прысвоена званне Героя Савецкага Саюза. А на доме 82 па вуліцы Рыгора Денисенко з'явіцца мурал, прысвечаны ўдзельніку Вялікай айчыннай вайны, Герою Савецкага Саюза, імя якога і носіць вуліца. Значная частка яго жыцця прайшла ў горадзе над Сожам. Яшчэ адзін мурал упрыгожыць дом 2 па вуліцы Жукава. Карціна будзе прысвечана маршалу перамогі Георгію Жукаву, савецкаму палкаводцу і дзяржаўнаму дзеячу, маршалу Савецкага Саюза, 4 разы Герою Савецкага Саюза. Несомненно, что создание подобных муралов является не только сохранением исторической памяти о событиях Великой Отечественной войны, но и является непосредственно и пропагандой среди молодежи, среди молодого поколения, чтобы молодежь не забывала о своих предках, о героях войны, которые отдали в том числе и жизни за то, чтобы мы жили в мирном небе. Муралы ў гонар знакавых для горада гістарычных асоб – адна з візітных картак Гомеля. У год 80-годдзя Вялікай перамогі гэтая традыцыя актыўна працягваецца.